Сёння 75-гадовы юбілей адзначыў Гомельскі абласны інстытут развіцця адукацыі. Яго творчыя супрацоўнікі сустрэлі свята ва ўрачыстай абстаноўцы сярод людзей, якія ўмеюць шчыра радавацца поспехам і дасягненням сваіх калег. Падрабязнасці ў нашых карэспандэнтаў. 75 гадоў з дня стварэння ўстановы, бадай, лепшая нагода ўспомніць яркія старонкі мінулага і намеціць планы на перспектыву. Гомельскі абласны інстытут развіцця адукацыі мае сапраўды багатую гісторыю і няпросты шлях развіцця. Працэс яго станаўлення ў 1941 годзе быў перапынены пачаткам вялікай айчыннай вайны. Супрацоўнікі інстытута разам з усім народам усталі на абарону радзімы. Зараз яны таксама штодня знаходзяцца на варце выканання свайго адказнага, але на шчасце мірнага прафесійнага абавязку. Сёння тут працуюць звыш 100 чалавек, сярод іх кандыдаты і дактары педагагічных навук, прафесары, дацэнты. Гэта людзі, якія шчыра любяць і, як кажуць, жывуць сваёй справай. Разам яны складаюць дружны і зладжаны калектыў, які заўсёды дапамагаў інстытуту пераадольваць усе перашкоды і зараз працягвае прытрымлівацца менавіта гэтага курса. В этот день я хотел бы высказать слова искренней признательности коллективу института, стараниями которого институт занимает достойное место среди учреждений системы образования Республики Беларусь. Отдельные слова хотелось бы сказать в адрес ветеранов педагогического труда. Институт в его современном виде является результатом воплощения их планов, результатом продолжения их традиций. Падчас урачыстай сустрэчы з калегамі, якія сталі ў жыцці і дзейнасці надзейнымі сябрамі, ушанаванне лепшых у сваёй справе. За 75 гадоў працы інстытута іх намаганнямі быў унесены неацэнны ўклад ва ўдасканаленне сістэмы павышэння кваліфікацыі і перападрыхтоўкі педагагічных работнікаў Гомельшчыны. Толькі летась сваё прафесійнае майстэрства тут адточвалі каля 9 тысяч чалавек. У сярэднім штогод у інстытуце навучаецца больш за 7 тысяч педагогаў вобласці. Гомельскі абласны інстытут развіцця адукацыі таксама вырас з пункту гледжання матэрыяльна-тэхнічнай базы, выкарыстання найноўшых інфармацыйна-камунікатыўных тэхналогій у адукацыйным працэсе, тут з'явіўся ўласны камфартабельны інтэрнат. Сёння гэтая ўстанова з'яўляецца важным звяном у развіцці галіны адукацыі і беларускай навукі, як на Гомельшчыне, так і ў рэспубліцы ў цэлым. І такі поспех – заслуга калектыву, яго адказных і добрасумленных кіраўнікоў і, безумоўна, ветэранаў працы. Работаю 35 год в этом институте. И должен сказать, что кадры становятся более профессиональными и требовательными, и исполнительными тоже. Это радует. Мой жизненный принцип – человек живет, пока нужен людям, а нужен людям, пока учится. Вот этого я желаю всем – здоровья, благополучия, активной жизненной позиции и долголетия. Людзі, якія сапраўды адданы і любімай працы, заўсёды застаюцца прыхільнікамі абранай справы. Калектыў Гомельскага абласного інстытута развіцця адукацыі зараз без перабольшання можна назваць вялікай і дружнай сям'ёй з адзінымі мэтамі і традыцыямі. Сфера, ў якой працуюць усе гэтыя натхнёныя прафесіяналы, патрабуе невычарпнай энергіі, творчасці, душэўнай цеплыні і каласальнай адказнасці, чаго застаецца пажадаць інстытуту і калектыву на шляху ўдасканалення, новых перамог і дасягнення. Вероника Ворошилина, Дмитрий Котов, Игорь Марыщенко, телерадиокомпания «Гомель».